Калі рабства гэта правільна, то што няправільна? Аўраам Лінкальн. Аднойчы змяя абвіла шыю ваяра, пакуль той спаў. Але ягоная жонка ўбачыла ў гэтым не пагрозу, а прадвесце, страшную сілу, якая прывядзе мужа да славы або пагібелі. Аднак той пакуль быў толькі рабом. Адным з мільёнаў забраных Рымам на заваяваных землях. Яны працавалі ў шахтах, палях або біліся, каб пацешыць натоўп. Гэта быў фракійскі качэўнік з зямель сучаснай Балгарыі. Ён служыў рымскай арміі, але яго зняволілі за дэзерцірства. Яго звалі Спартак. У горад Капуа Спартака даставіў Батыят, ланіста, трэнер гладыятараў. Жыццё ў Людусе, школе гладыятараў, было жорсткім. Новых рэкрутаў прымушалі даваць згоду быць спаленымі, звязанымі, бітымі, забітымі і праколатымі мячом. І падпарадкоўвацца без пытанняў. Але нават строгая дысцыпліна не зламала дух Спартака. У 73-м годзе да нашай эры з 73 іншымі рабамі яны выкралі нажы ды шампуры з кухні, выбраліся на волю і захапілі фургон з гладыятарскім рыштункам. Раней іх прымушалі біцца на пацеху, цяпер яны біліся за свабоду. Калі навіна дайшла да Рыма, сенат быў надта заняты войнамі ў Іспаніі і Пантыйскай імперыі, каб непакоіцца пра купку непакорлівых рабоў. Прэтар Клаўдзій Глабер адправіў войска з 3000 чалавек да гары Везувій, дзе хаваліся паўстанцы. Яны заблакавалі адзіны выхад з гары. Засталося толькі пачакаць і змарыць іх голадам, прынамсі прэтар так думаў. Глыбокай ноччу паўстанцы спусціліся ўніз на вяроўках з лазы і абкружылі пакінуты без аховы лагер Глабера. Так пачалася легендарная гісторыя непакорлівага гладыятара. Навіны пра паўстанцаў разляталіся, іх шэрагі папаўняліся рабамі-уцекачамі, салдатамі-дэзерцірамі ды галоднымі сялянамі. Многія былі непадрыхтаваныя, але хітрая тактыка Спартака ператварыла паўстанцаў у эфектыўную партызанскую сілу. Другая рымская экспедыцыя пад кіраўніцтвам прэтара Варынія трапіла ў засаду, пакуль афіцэр быў у лазні. Каб падмануць рэшткі рымскага войска, паўстанцы выкарыстоўвалі целы ворагаў як вартавых на пасту. І нават выкралі каня Варынія для ўцёкаў. Дзякуючы натхняльным перамогам і таму, як размяркоўвалася здабыча, Спартак прывабліваў новых паслядоўнікаў, нават узяў кантроль над вёскамі, дзе можна было вырабляць зброю. Рымляне хутка зразумелі, што ім супрацьстаяць ужо не проста неарганізаваныя беглякі. І вясной 72-го года сенат нанёс удар сіламі 2 легіёнаў. Паўстанцы перамаглі, але шмат каго страцілі ў бітве, у тым ліку лейтэнанта Спартака Крыкса. У яго гонар Спартак зладзіў пахавальныя гульні, прымусіўшы палонных рымлян граць ролі, якія раней даставаліся паўстанцам. У канцы 72-го года да нашай эры войска Спартака налічвала ўжо 120 000 чалавек, але такой колькасцю аказалася складана кіраваць. Калі шлях да Альпаў адкрыўся, Спартак хацеў выйсці за межы імперыі, дзе яго людзі сталі б вольныя. Але яго вялізарнае войска ўвайшло ў азарт. Многія хацелі працягнуць рабаванні, некаторыя марылі пра паход на сам Рым. У выніку войска паўстанцаў павярнула на поўдзень, адмовіўшыся ад апошняга шансу на свабоду. Тым часам Марк Ліцыній Крас перахапіў ініцыятыву ў вайне. Будучы самым багатым грамадзянінам Рыма, ён пераследаваў Спартака з 8 легіёнамі. І ўрэшце загнаў паўстанцаў у пастку на беразе паўвострава. Пасля няўдалых спроб пабудаваць плыты і нечаканай здрады мясцовых піратаў, паўстанцы адчайна стараліся прарвацца праз войскі Краса. Але ўсё было марна. Рымскія падмацаванні вярталіся з пантыйскіх войнаў, а шэрагі і дух паўстанцаў былі зламаныя. У 71-м годзе да нашай эры яны выйшлі на свой апошні бой. У Спартака амаль атрымалася дабрацца да Краса, але яго спынілі цэнтурыёны. Яго армія была разбіта, а 6000 палонных распялі ўздоўж Апіевай дарогі. Гэта была жудасная дэманстрацыя рымскай улады. Крас перамог. Але не яго спадчына рэхам адгукаецца праз стагоддзі. Праз 7000 гадоў імя раба, які прымусіў дрыжаць наймагутнейшую ў свеце імперыю, застаецца сінонімам свабоды і адвагі за яе змагацца.
Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.